Канешне ж, змушэнне да прызямлення ў Беларусі цывільнага самалёта авіякампаніі Ryanair, да яшчэ і праз пагрозы збіць яго, а таксама пазнейшае затрыманне ягоных пасажыраў, журналіста Романа Пратасевіча і ягонай дзяўчыны Соф'і Сапега – гэта міжнародны тэрарыстычны акт, які канчаткова ператварае калгаснага дыктатара ў міжнароднага тэрарыста. Між тым, калі б гаворка вялася толькі пра змену прававога статусу для гэтага звар'яцелага падонка, то і халера з ім. Аднак, канешне ж, найперш вядзецца пра смяротную небяспеку, як для закладнікаў Лукашэнкі, гэтак і для ўсяе нашай краіны. Літаральна перад запісам гэтага відэа з'явілася інфармацыя, што Роман Пратасевіч знаходзіцца ў адным з менскіх шпіталёў у крытычным стане. Мама Романа, якой гэтую інфармацыю перадалі людзі з медычных колаў, не выключае, што ў сына мог здарыцца сэрцавы прыступ. Ну а Міністэрства ўнутраных справаў гэтую інфармацыю абвергла. Маўляў, арыштаваны сядзіць у слідчым ізалятары і скаргаў на здароўе ад яго не паступала. Добрый день, меня зовут Роман Протасевич. Вчера я был задержан сотрудниками МВД в национальном аэропорту Минск. Сейчас я нахожусь в СИЗО номер 1 города Минска. Могу заявить, что никаких проблем со здоровьем, в том числе с сердцем или с какими-либо другими органами, у меня нет. Отношение со стороны сотрудников ко мне максимально корректное и по закону. Также сейчас я продолжаю сотрудничать со следствием и даю признательные показания по факту организации массовых беспорядков в городе Минске. Не было праблемаў з сэрцам, дарэчы, і ў палітвязня Вітольда Ашурка, які 21 траўня раптоўна памёр у шклоўскай калоніі. І афіцыйная прычына смерці якраз спыненне сэрца. Больш ніякай інфармацыі пра Вітольда няма. Нават цела нябожчыка сваякам дагэтуль не аддалі. Калі толькі-толькі з'явіліся першыя паведамленні пра тое, што ў Менску прызямліўся самалёт Ryanair і што там нібыта ёсць нейкая бомба, я таксама ведаў, што на борце знаходзіцца і Роман Пратасевіч. І ўжо тады было зразумела, што насамрэч адбылося і што яго, Романа, напэўна, затрымаюць. І ведаеце, ужо тады я трымаў пальцы за тое, каб у будучых афіцыйных паведамленнях ягонае імя ўсё-ткі было названае. Гэта бадай была адзіная гарантыя таго, што ён застанецца жывы, а не папросту бясследна знікне пасля дагляду пасажыраў. Як, дарэчы, зніклі некаторыя іншыя пасажыры, якія таксама ляцелі на гэтым самалёце разам з Романам і Соф'яй. Я нагадаю, з Афінаў вылецелі 126 чалавек, а ў Вільню даляцелі толькі 121. Мінус Роман, мінус Соф'я. Дзе яшчэ 3 асобы? І хто гэтыя асобы? Магчымыя адказы на гэтае пытанне апублікаваў тэлеграм-канал «Мая краіна Беларусь». У дзень захопу самалёта Ryanair у Менску знаходзіўся яшчэ адзін самалёт, які належыць украінскаму дэпутату Тарасу Козаку, цесна звязанаму з Крамлём, а таксама з украінскім алігархам і кумам Пуціна Віктарам Медведчуком. І на гэтым самалёце лятаюць не толькі сем'і Козака і Медведчука, але і лукашэнкавы алігарх Мікалай Верабей. Дык вось тады гэты ватны самалёт паўдні прастаяў з уключаным транспондэрам, то бок гатовы ў кожную хвіліну да палёту. Гэта незвычайная сама па сабе сітуацыя, бо транспондэр наагул не ўключаюць да самага ўзлёту, каб не ствараць перашкоды дыспетчарам сваім радыёшумам. І вось менавіта гэты ватны самалёт адляцеў з Менску ў Маскву адразу ж пасля адлёту самалёта Ryanair. Нічога сабе такое супадзенне, праўда? Ну а калі яшчэ і згадаць тое, што паводле некаторых паведамленняў у інтэрнэце гэтыя 3 пасажыры, якія таксама не даляцелі да Вільні, мелі якраз расейскае грамадзянства, то першае, што прыходзіць у галаву, гэта аналогіі з атручваннямі Скрыпалёў і Навальнага, а таксама іншымі скандальнымі спецаперацыямі расійскіх ФСБшнікаў, звязанымі з авіяпералётамі. Пры гэтым, што цікава, Крэмль нейк надзіва ўпарта адмоўчваецца, па сутнасці не каментуючы сітуацыю з захопам самалёта ў Менску. Хоць я нагадаю, што дзяўчына Романа Пратасевіча, Соф'я Сапега, грамадзянка Расіі. Атрымліваецца, што Крамлю не цікава, чаму беларускія КДБшнікі
трымаюць за кратамі грамадзянку Расіі без выстаўлення ёй хоць нейкіх абвінавачванняў ці хаця б без тлумачэнняў. Хаця, калі гэта ў крамлёўцаў свабода і чалавечае жыццё былі вялікімі каштоўнасцямі, заліваючы іншыя краіны крывёю тамтэйшых грамадзянаў, крамлёўскія гаспадары і з уласных суайчыннікаў найперш рупяцца пра тых, хто ім верна служыць, а на астатніх пляваць як на маўклівае бяспраўнае быдла, адзіная прыжыццёвая функцыя якога карміць барына і быць гарматным мясам. Зусім як і ў Беларусі, толькі ў падонка з-пад шклова маштабы паменшы. Ды і войнаў, акрамя як з беларускім народам, больш няма. А таму, напэўна, як у Менску, гэтак і ў Маскве падонкі зараз п'юць на радасцях. У Менску, таму што сцыклівы і помслівы калгасны дыктатар нарэшце схапіў хлопца, які нямала папсаваў яму нерваў і зачапіў асабіста самалюбства дыктатара. Ну а ў Маскве п'юць таму, што Беларусь усё больш і больш ператвараецца ў яшчэ адну Луганду. Я толькі нагадаю некаторыя падзеі з апошніх дзён. Разгром парталу Тутбай і менскай студыі Белсату. Пры гэтым лукашысты не толькі кінулі за краты чарговых журналістаў, але і ўзялі ў закладнікі сям'ю маёй калегі Арыны Маліноўскай, якая зараз знаходзіцца за мяжою. Пры гэтым тэрарысты са следчага камітэту абяцаюць трымаць закладнікаў датуль, пакуль журналістка не вернецца на радзіму і не прыйдзе сама ў пастарунак. Таксама схапілі блогерку Вольгу Такарчук, на якую агулам павесілі ўжо 3 крымінальныя артыкулы. Заткнулі аналітыка Сергея Чалага. Далей, раптоўная смерць палітвязня Вітольда Ашурка, у якога нібыта спынілася сэрца. Захоп з дапамогай баявой авіяцыі на асабісты загад Лукашэнкі цывільнага самалёта разам з пасажырамі. Далей, Захад гаворыць пра ўвядзенне новых і куды больш жорсткіх санкцыяў. Выгнанне латвійскіх амбасадараў з Беларусі, адмена авіязлучэнняў і імклівае закрыццё паветранай прасторы нашай краіны. Беларусь імкліва ператвараецца ў гэткае Самалі ў цэнтры Еўропы, шэрую зону, дзе замест законаў пануюць мясцовыя ды расійскія спецслужбы, гаўнюкі з Амапу і Лукашаўкі з Губазіка. І на чале гэтай шэрай зоны, дзе ў турмах загадкава паміраюць палітвязні, дзе будуюць канцлагеры, вось на чале гэтай шэрай зоны вертухай-вар'ят, міжнародны тэрарыст. І хто з цывілізаванага свету будзе з гэтым тэрарыстам размаўляць? І пра што размаўляць? Можа, пра новыя крэдыты і пра пацяпленне палітычных стасункаў? Альбо пра усходняе партнёрства і праграму еўрапейскага добрасуседства? Ну, канешне ж, не. Свабодны цывілізаваны свет неўзабаве будзе прысутнічаць у Беларусі роўна настолькі, наколькі ён прысутнічае, скажам, у ЛНР ці ДНР. І тут нават тлуміць галавы з абрэвіатураю не трэба. БНР – псевдобелорусская народная республика. До поры до времени нам тут казалось, что Лукашенко очень выгодно содержать как такую модель европейского диктатора. Мол, глядите, как у них-то, что вы к нам? За это мы Лукашенко платили щедро, ежедневно, потакая всем его прихотям, прощая предательство. Нет ни общей валюты до сих пор, ни реального союза. Товарищи дорогие, но мы понимаем, что нашими же деньгами и нашими же стратегиями мы унижаем и уничтожаем 9 миллионов русских людей, которых буквально отдали этому Лукашенко в батраки. Это наши люди, чтоб там не говорили и не думали Некста или Радио Свобода. Это 6 наших русских губерний в управлении у непредсказуемого, неуправляемого человека. Вам не жалко этих людей? Наших людей. Помните, как пел Борис Борисович? Пора вернуть эту землю себе. Уверен, большинство людей, родившихся и живущих в современной Белоруссии, встретит это решение с ликованием. Ну і па скрыптум. Адначасова з заклікамі неабыякавых беларусаў да міжнароднай супольнасці ўзмацніць ціск на дыктатара гучаць і супрацьлеглыя меркаванні. Маўляў, не трэба ніякіх заклікаў. З-за гэтых вашых заклікаў з Беларусі ўжо зараз не толькі нікуды не з'едзеш, а нікуды не паляціш, ну бо самалёты ж падмяняюць. Вось толькі ведаеце што? Заходнія краіны адмяняюць авіяпералёты праз Беларусь не толькі з-за заклікаў неабыякавых беларусаў. Найперш яны гэта робяць, думаючы пра бяспеку ўласных грамадзянаў.
Ну бо гуляцца з тэрарыстам – гэта дурная справа. Тэрарыстаў трэба знішчаць. Альбо вы іх, альбо яны вас.